Адзначаны станоўчыя тэндэнцыі. Напрыклад, па захаванні бяспекі ў побыце на 20% знізілася колькасць загінуўшых на пажарах. Кіраўнік рэгіёна арыентаваў спецыяльныя службы не спыняцца. Кожны дом, дзе існуюць фактары рызыкі, павінен быць у зоне павышанай увагі. Составлен план работы как на 2026, так и в целом до 30 года, то есть по проведению и улучшению работы. Конечно же, нас не может не беспокоить это производственный травматизм, да, то есть он на предприятиях у нас в некоторых регионах возрастает, да, то есть и основной причиной является пьянство. Поэтому в этом направлении будем активно работать, да, то есть здесь взаимодействие всех и органов власти, и нас с вами на местах, да, то есть о том, чтобы этого не происходило. За год на тэрыторыі вобласці знізілася колькасць дарожна-транспартных здарэнняў. Захаваная бяспека на водных аб'ектах. Трагічная статыстыка знізілася на 20%. Гэта гаворыць аб комплексным падыходзе да пытання выканання дырэктывы номер 1. Хотелось бы отметить, что со времени действия директивы номер 1 президента Республики Беларусь у нас в области ежегодно отмечается снижение количества несчастных случаев на воде. Если мы берем за 2025 год на территории области у нас утонуло 44 человека, за 2024 год это количество было 55 человек. То есть снижение больше 20%. Іван Крупко адзначыў, бяспека на вытворчасцях пачынаецца з пазіцыі кіраўніка. Асабістая ўцягнутасць ёсць вынік. Фармальнае стаўленне, сумная статыстыка. Але варта памятаць, бяспека грамадзян – прыярытэт дзяржаўнай палітыкі.